І ў працяг тэмы напярэдадні 30-й гадавіны выводу савецкіх войскаў з Афганістана у Шклове на алеі герою ў гарадскім скверы адбыўся мітынг, прысвечаны Дню памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў. Каля памятнага знака загінуўшым землякам сабраліся іх родныя, блізкія, сябры, прадстаўнікі улады, арганізацыі раёна, шклаўчане і госці горада. Падрабязнасці далей. Распачаўся мітынг з ускладання кветак да мемарыяльнага знака. Светлую памяць землякоў прысутныя ўшанавалі хвілінай маўчання. У сваім выступленні старшыня райвыканкама Васіль Віцюноў падкрэсліў: памяць аб гэтай вайне будзе жыць заўсёды. І наш святы абавязак сёння не забываць аб мужнасці землякоў, не пакідаць без увагі і падтрымкі тых, хто вярнуўся дамоў, сем'і загінуўшых. На мітынгу таксама выступілі намеснік старшыні раённай арганізацыі Беларускі саюз ветэранаў вайны ў Афганістане Сергей Мінін, камандзір узвода спецыялістаў 4-й асобнай стралковай роты 2-го асобнага стралковага батальёна вайсковай часці 6713 Павел Дубоўскі і актывіст БРСМ, навучэнец прафесійнага ліцэя нумар 12, сын воіна-інтэрнацыяналіста Уладзіслаў Партненка. Працягнулася мерапрыемства ў раённым доме культуры, дзе была арганізавана выстава «Афганістан. Наша памяць і боль». А пасля ва ўрачыстай абстаноўцы воіны-інтэрнацыяналісты былі адзначаны юбілейнымі медалямі 30 лет вывода савецкіх войск из Афганістана. Трое загінуўшых землякоў Геннадзь Бабейкін, Уладзімір Ільюшенка і Сергей Трахмінаў былі ўзнагароджаны пасмяротна. Апроч таго юбілейнага медаля за ўнясенне значнага ўкладу ў героіка-патрыятычнае выхаванне грамадзян краіны, увекавечанне памяці загінуўшых, развіццё ветэранскага руху, арганізацыйнай работы па сацыяльнай і медыцынскай рэабілітацыі воінаў-інтэрнацыяналістаў, інвалідаў і членаў сем'яў загінуўшых быў удостоены старшыня Шклоўскага райвыканкама Васіль Віцюноў. Все-таки это день праздника, день того, что наши войска вывели с Афганистана, что никто не будет больше умирать, во-первых. Во-вторых, мы живем сейчас под мирным небом и не боимся то, что наши сыновья, наши внуки будут участвовать в боевых конфликтах в каких-то странах. Родина не забывает нас, награждает, о нас помнит, нас чтят. Працягнулася мерапрыемства святочным канцэртам. Лица тех, что у пропасти жили.